Першы ліст Яна, раздзел 4. Улюбёныя, не кожнаму духу верце, але выпрабоўвайце духаў, ці яны ад Бога, бо прыйшло ў свет многа фальшывых прарокаў. Па гэтым пазнаеце Духа Божага. Кожны дух, які вызнае, што Ісус Христос прыйшоў у целе, ёсць ад Бога, а кожны дух, які не вызнае Ісуса Христа, які прыйшоў у целе, не ёсць ад Бога, але гэта дух антыхрыста, які, як вы чулі, надыходзіць і ўжо цяпер ёсць у свеце. Вы, дзеткі, ад Бога і перамаглі іх, бо той, хто ў вас, большы за таго, хто ў свеце. Яны ад свету, таму гавораць так, як свет, і свет іх слухае. Мы ад Бога. Той, хто ведае Бога, слухае нас. Хто не ад Бога, не слухае нас. Такім чынам пазнаём духа праўды і духа падману. Улюбёныя, будзем любіць адзін аднаго, бо любоў ад Бога, і кожны, хто любіць, нарадзіўся ад Бога і ведае Бога. А хто не любіць, не пазнаў Бога, бо Бог ёсць любоў. У гэтым выявілася любоў Бога да нас, што Бог паслаў Сына свайго адзінароднага ў свет, каб мы жылі праз Яго. Любоў у тым, што не мы палюбілі Бога, але што Ён палюбіў нас ды паслаў Сына свайго во міласціўленне за нашы грахі. Улюбёныя, калі Бог нас так палюбіў, дык і мы мусім любіць адзін аднаго. Бога не бачыў ніхто ніколі. Калі мы любім адзін аднаго, дык Бог трывае ў нас, і любоў Яго дасканалая ў нас. Што мы трываем у ім, а Ён у нас, пазнаём па тым, што Ён даў нам Духа свайго. Мы вось бачылі і сведчым, што Айцец паслаў Сына збаўцам свету. Хто вызнае, што Ісус ёсць Сын Божы, у тым трывае Бог, і Ён у Богу. І мы ўверылі і пазналі любоў, якую Бог мае да нас. Бог ёсць любоў, і хто трывае в любові, у Богу трывае, і Бог у ім. Дзеля таго любоў удасканалілася ў нас, каб мы мелі адвагу на дзень суда, бо як Ён, так і мы на гэтым свеце. У любові няма страху, але дасканалая любоў выганяе страх, бо страх мае ў сабе кару, а хто баіцца, той недасканалы ў любові. Мы любім Яго, бо Ён першы палюбіў нас. Калі б хто сказаў: «Я люблю Бога» і ненавідзеў бы брата свайго, той і лгун, бо хто не любіць брата свайго, якога бачыць, як можа любіць Бога, якога не бачыць? І маем такую пастанову ад Яго, каб той, хто любіць Бога, любіў таксама і брата свайго. Амін. Хвала Христу за ўсё. Хвала Христу за Беларусь.